Иисуса, отпусти Твою ласку, Про Твою милосердность, Божа, мы разважаем посеред святыни Твоей, як імя Твое, Божа, так и слава Твоя ширится до узмешков земли. У ім'я Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мші. Дякуємо доброму Богу, этой октаве, Маті Божій, Будславській, подяка за всіх нас, пілігримів, які йшли, їхали і молилися, які за всіх, ідучи в духу до Маті Божій. І схиляємо чоло, молимося за наших дорогих померлих, в святой пам'яті Альберта, сьогодні 7-й день після смерті. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял палое человечество, одари своих верных святою радостью, и израби, как вызволенные с неволи греху, и они досягнули вечного счастья. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи володарить, єдності Духа Святого, Бог, разуще веки вечные. Чытанне кнігі прарока Осіі. Гэта кажа пан: калі Ізраіль быў дзіцём, я палюбіў яго і паклікаў з Егіпта сына майго. Чым больш клікаў іх, тым больш адыходзілі ад мяне, прыносілі ахвяры Баалам і кадзілі ідалам. Я сам вучыў Ефраіма хадзіць, насіў яго на сваіх руках, а ён не разумеў, што я апекаваўся ім. Я прыцягваў яго повязамі чалавечнасцямі, повязамі любові, і быў да яго як той, хто зняў з ягоных сківіц ярмо. Я схіляўся над ім і карміў яго. Узварухнуліся ўва мне сэрца маё, і распаліўся жаль мой. Не ўчыню паводле полымя гневу майго, і не будзе знічаць больш Ефраіма, бо я Бог, а не чалавек.
святы сярод цябе, таму не вайду ў горад. Гэта слово Божае. Няхай зазяе Твое обличье, и мы избавимся. Няхай зазяе Твое обличье, и мы избавимся. Пастыр Израиля, послухай, які сядзіш на херубімах, з'явіся, абудзі сваю магутнасць і прыйдзі нам на паратунак. Няхай зазяе Твое обличье, и мы избавимся. Вярніся, Божа магуцяў, паглядзі з нябёсаў і ўбач, наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла Твая правіца, парастак, які ты умацаваў для сябе. Няхай зазяе Твое обличье, и мы избавимся. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наблизилося владарство Божие, кайтеся и верьте у Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ідучи, обвящайте, кажучи, наблизилося владарство небесное, хворых оздоровляйте, мертвых воскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте, дарма отримали, дарма и давайте. Не берите с собою ни золота, ни сребра, ни меди в поясы свои, ни торбы в дорогу, ни двух вопраток, ни сандалів, ни кия. Бо вартий працовник свого спожитку. Які б город чи вёску ви не увайшли, доведайтеся, хто в їм годний, і там заставайтеся, покуль не вийдете. А уваходячи в дом, привітайте його. І коли дом буде годний, то нехай сиде спокой ваш на його. Коли ж не буде годний, то спокой ваш вернется до вас. Коли хто не прийме вас і не послухається слов ваших, то, виходячи з дому або з города того, отрасіте пил з ног ваших. Та правди кажу вам, лягчей буде землі Содоми і Гомори в день суда,
чим гэтаму гораду. Гэта слова Пана. Нехай слово Євангелія німуть ракін. Хвала Єсусу Христу. Шановні, переживаємо эту октаву Буцлава, ласку Божую, якою сапраўды всім народам почерпнули гэтай святыні санктуарія, нацыянальнага санктуарія Беларусь. Бо нават пры сустрэчах з усімі і так невзначай нават і адразу размова вядзецца пра Буцлаў. А як была ўрачыстасць, а як сапраўды было прыгожа і як гэта напаўняе нас такой сілаю духоўнай. Таму сёння мы чуем і словы Езуса, які пасылае па двух сваіх вучняў: ідзіце, прапаведуйце, аздараўляйце, ачышчайце, злых духаў выганяйце. Бачым, што Езус і да сёння кіруе да нас тых апосталаў духоўных, духавенства, біскупаў на чале з папам, каб людзі набліжаліся да гэтых духоўных крыніцаў, в тым выпадку і санктуарію Буцлаве. Бо вось зараз і в Гудыгаі ўрачыстасці Маці Божай, Каплернай, потым Тракелі, Браслаў, Бялынічы, розныя, як мы маем в нашай краіне 11 санктуарыяў марыйных. Это великая ласка Божая, так само як Лагішин, Маці Божай, каралевы Полесся. Там наши прашчуры маліліся да Багародзіцы таксама, вшаноўваючы яе візарунак, ікону, і чарпалі гэтую сілу на далейшую дарогу свайго жыцця, вытрымкі і, канешне, сілы духоўнай, каб перадаць ласку веры дзецям, внукам. І таму сёння мы чуем, як Езус заахвочвае: хто вас прыме, благословляйте той дом. Калі не прымуць, хто, абтрасіце пыл з вашых сандаляў. Лягчэй будзе Содоме і Гаморы, чым таму гораду, які не паслухаўся голасу апостолаў. Бо Езус дае в духу апостольскім владу нябесную, прабачэння. І гэта вельмі важна. І тут якраз мы адчуваем гэтую патрэбу, бо што такое вызваляеце людзей з-пад улады злога духа? Бо большасць людзей самі не ведаюць, чаму яны не вераць. Ніхто не навучыў, ніхто не падсказаў, а сёння такое время, а нема часу, якія ж розныя такія высказкі, а в сапраўднасці злы не дае магчымасць. Бо, як Езус кажа, для любячага Бога і веруючага чалавека нема цяжкасцей і перашкодаў. Так ёсць. Калі мы чытаем жыццє святых, розныя праходзілі жыццёвыя цяжкасці дарогі, вытрывалі. Калі глядзім на нашых бацькоў, прадзедаў, вытрывалі. Вера была. Вера, яна самы магутны носьбіт, бо тады дух спакойны. І Божий, які
переодоливая все земное, бо ён вечны. І таму Збавитель дае гэтую ласку апостолам, каб ачышчалі ад уплыву злога духа. Бо тады і чалавек распачынае па-другому сваё жыццё, распачынае па-другому адносіцца да ўсіх сваіх спраў, абавязкаў, сям'і, на працы, службе. То есть чалавек змяняецца. А прычына якая была? Неўпэўненасць, як бы такі сорам, сарамлівасць, як я буду вераваць сёння ў такі час. Але мы павінны зразумець, колькі б чалавек не жыў, аднолькава калісьці вернецца да вечнасці, да Бога. І тут гэтая аснова, бо менавіта ласка, як мы чытаем Святое Пісанне, Слова Божае, якое напаўняе кожнага чалавека той жыццёдайнай сілай. Таму, шановныя, няхай яшчэ раз мы в духу вяртаемся з гэтымі маса пілігрымаў, вернікаў, буцлаў, да Маці Божай Буцлавскай. Маці Божая, дзякуем Табе, што Ты адкрываеш нам вусны, сэрцы, бо вызваленне колькі сотні, тысячы людзей, якія прыступаюць да святой споведзі. Святая споведь ідзе дзень і ноч. А колькі людзей, як мы ведзём пілігрымаў, таксама пілігрымкі па дарозе споведь адбываецца. Это зноў-такі уздым духоўны, які праз ачышчэнне і малітва, і гэтыя прысвячэнне, гэтая хада, і вось вам заслугі перед Богом. Таму, Божа, няхай сантуарыі, як тыя зорачкі на даляглядзе, на гарызонце нашай краіны, сантуарыі марыйныя, няхай дапамагаюць людзям, моладзі, нашаму пакаленню набліжацца, Божа, да Цябе. Бо тады мы маем тое духоўнае дыханне, тады мы сапраўды жывём, бо ласка Божая нас благословіць, і мы в наших абавязках штодзённых таксама трываем добрым. Божа, дапамажы нам і далей в жыцці гэтай разумнай гармоніі, паслухмянасці, бацькі, дзеці, родзічы, каб сярод нас сапраўды заўсёды была ласка Божая. Езус, які пасылае апосталаў, але ідзе з намі, пасылае апосталаў, але Дух Святы асвячае. Таксама, Божа, мы з вялікай радасцю не толькі ў пілігрымках, але ў штодзённым жыцці просім Твайго Духа, каб нас асеняў, асвячаў і натхняў на ўсе добрыя справы. Амен. Молімся. Моманту хросту мы удзельнічаем в святарскай місіі. Таму молімся за ўсіх людзей нашай краіны. Молимся за святы касцёл, каб Бог благословіў яго місію абвяшчэння валадарства Хрыста. Цябе просім. Молимся за народы, якія адышлі ад навукі Евангелія, каб яны вярнуліся да крыніцы праўды. Цябе просім. Молимся за дзяцей і моладзь нашай парафіі, каб Езус выбраў сярод іх апосталаў Евангелія. Цябе просім. Молимся за людзей, якія перадалі нам веру, каб Бог благословіў жывых, а памерлых прыняў на неба. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб нашымі словамі і ўчынкамі мы абвяшчалі свет, правду пра Хрыста. Цябе просім.
Божа, ласкаво вислухай просьби, які ми до Тебе взносимо, і окажи нам Твою допомогу. Раз Христа, Пана наша. Благословленный Ты, Пане Боже, дякую. Для нас. От виноградной лозы, правцы руку, охеруем его Тебе, как оно стало для нас духовным напоем. Благословленный Ты, Божа, теперь и навек. Прими нас, Господи, які стоїм перед Тобою дух покори, серцем скорби. Нехай наша ахвяра Те любай Тебе. Аминь. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бога Отець Усемогутний. Рук Твоих на прославление и хвалу Своего, а так само на користь нам. Божа наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую ми Тобі складаєм, і нехай з дня в день веде нас до життя, що чекає нас у небі, раз Христа Пана нашого. Пан з вами, гору серцем, подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане, святий Ойче, всемогутний, вічний Боже. Хоч Ти не маєш потреби в нашому прославленні, однак даєш нам дар Твоєї ласки, щоб ми складали Тобі подяку. Наші гімни хвали нічого не додають Твоєї величі, але допомагають нашому збавленню праз Христа Пана нашого. Тому разом з хорами ангелів ми прославляємо Тебе, Боже, з радостю скликаючи: святий, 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 Пан Бог всемогутній, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у ім'я Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, щоб вони сталися для нас тілом і кров'ю нашого Пана Ісуса Христа. Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гетого все, бо гето есть тело мое,
якое за вас буде видано. Подобним чином по вечері я у келіх, знов Табі подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця, вспоминаючи смерцю воскресення Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, хто зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, бішкупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили уділ в житті вічним, єдності з Найсвятейшою Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Ваниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які з предвеку подобалися Табе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табе, Божа Ойча Всемогутне, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш. Прийди владарство Твое, воля Твоя, як у небі, так і хлеба нашого щодня. І отпусти нам провину нашу, як і ми отпускаем виноватым. І не уводь нас у... Просим Тебе, Божа, збав нас від усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Білорусі. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пришестя
Збавце нашого Єсуса Христа, по Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наші, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, але скажи только слово, и буде оздоровлена. Тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Прийдіть до мене всі спрацьовані, обтяжані, і я супокою вас, каже Христос.
неба. Угасана тому хлебе, хвала, хвала. Оцованные таквими великими дарами просим Тебе, Божа, зраби, как мы отримали избавенные ласки и неспынно Тебе прославляли. Праз Христа Пана наша. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Zbawicielu światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Троица, Единый Божа, милосердность Божия, безмежная годность Творителя, доверяем Тебе. Милосердность Божия, наибольшая досконалость Откупителя. Милосердность Божия, неспостигальная любовь Освятителя. Милосердность Божия, незразуметая таямница Святой Троицы. Милосердность Божия, проявление наивеликшей моцы Пана. Милосердность Божия, устворение духов небесных. Милосердность Божия, якая клича нас з небиття до існування. Милосердность Божия, якая охоплює весь сусвет. Милосердность Божия, якая одорває нас несмиротним життям. Милосердность Божия, якая оховує нас від заслуженого покарання. Милосердность Божия, якая вздимає нас з нещастя граху. Милосердность Божия, якая оправдыває нас в слові втіловленим. Милосердность Божия, якая струмені з ранов Христових. Милосердность Божия, якая сиходить з серця Єзуса. Милосердность Божия, якая дає нам найсвятейшую Панну Марию за Маті милосердности. Милосердность Божия в объявлении таямницев Божих. Милосердность Божия во установлении повсюдного костела. Милосердность Божия во установлении святых сакраментов. Милосердность Божия в сакраменте хросту и покаяния. Милосердность Божия в сакраменте алтара и святарства. Милосердность Божия в покликании нас до святой веры. Милосердность Божия в навертании грешников. Милосердность Божия в освящении справедливых. Милосердность Божия в досконалении праведников. Милосердность Божия полегка для хворых и терпящих.
Милосердность Божия с утешение засмученных сердцев. Милосердность Божия надея для тих, хто в розпачі. Милосердность Божия, яка сподорожничає всім людям завсюди і всюди. Милосердность Божия, что опередживает нас ласками. Милосердность Божия, спокой помирающих. Милосердность Божия, небесная роскоша сбавленных. Милосердность Божия, прохолода и полегка душев чистовых. Милосердность Божия, корона всех святых. Милосердность Божия, невычерпная криниця чудов. Баранку Божий, який проявив найбільшу милосердність в відкупленню світу на крижі, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який милосердно оферує себе за нас під час кожної святої імши, вислухай нас. Баранку Божий, який з безконцей милосердності отпускаєш грехи наші, змилуйся над. Милосердность Божия понад усе Его справы. Молимся. Божа, милосердность Твоя безмежная, о скарбе литости бесконция. Глянь на нас ласкаво и умацуй нашу надею на милосердность Твою, каб мы николи, навіть в самих тяжких випробуваннях, не поддавалися розпачі, але завсюди, з довіром, згаджалися з Твоєю святою волею, бо Ти сама милосердність. Праз Пана нашого Єсуса Христа, володара милосердності, який з Тобою і Духом Святим отказує нам милосердність навеки. Амен. Молитва о беатификации Божия слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставался верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости до людей разных веровизнанням, у яких завсёды бачив брата и сестру, а детям-сиротам был отцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую взношу до Тебе з надією, то в хуткім часі он буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле,
Пан з вами. Нехай вас благословить Богу Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Дякую.